Я служыў у войску, пазнаёміўся з адным хлопцам. І потым пасля войска разам праводзілі час, і якісьці час кажа: «Всё, я паехаў зноў у Швецыю». Ён ужо тут быў. Хто са мной? Паехалі, хлопцы. А я на той момант ужо працаваў у міліцыі, у патрульна-паставой службе. Паўгады, і я ўжо разумеў, што штосьці ў жыцці ідзе не ў тым кірунку. І это мне так дайшло, што, прабачце, каляска, то бок наступныя 20 год я буду працаваць, каб выйсці на пенсію 40. І на апошнія грошы купіў білет до Стокгольма, і сябры мяне сустрэлі. Слухай, а вось я разумею, што ты працуеш у фірме, якая робіць масты. У мяне ёсць свая фірма, будаўнічая фірма, якая ў мяне ўжо шмат год. І тое, што больш за ўсё я зараз люблю, гэта інфраструктура, будаўніцтва дарог, мастоў. Таму менавіта зараз я вас вязу ў сваё любімае месца, якое мне пашанцавала яшчэ і перабудоўваць.